Вітаю вас, паважаныя гледачы. Сёння у праграме «Святыні Беларусі» мы наведаем невялікую вёску Галынка, якая знаходзіцца за 21 кіламетр на паўночны захад ад Гродна і ўсяго 1 кіламетр ад граніцы Польшы. Галынка – старадаўняе мястэчка гістарычнай Гродзеншчыны. Раскажам пра касцёл узвышэння Святого Крыжа, які з'яўляецца своеасаблівым духоўным цэнтрам мястэчка і вельмі шануецца парафіянамі. Касцёл стаіць у цэнтры вёскі. Ён мае цікавую гісторыю, некаторыя старонкі якой да сённяшняга часу патрабуюць дасканалага вывучэння і застаюцца спрэчнымі. У 1714 годзе ў Галынцы на ахвяраванні графа Храптовіча заснавана уніяцкая парафія і будуецца касцёл. Менавіта уніяцтва на той момант давала магчымасць сучаснаму развіццю ва ўсіх галінах. Была арганізавана школа для дзяцей усіх сасловій і ў Галынцы. Гістарычныя звесткі перадаюць, што 18 кастрычніка 1714 года сям'я Хрыптовічаў пастаралася, каб у Галынцы была царква святого Михала Архангела. Яна была драўляная. Не знаходзілася ў самой мястэчку, але поза мястэчкам. У мястэчку была капліца драўляная і таксама званіца. Некалькі яшчэ была царква на магільніку. Таксама драўляная. А першае старанне мураваны адносіцца да 1869 годзе. І скончылася якраз у 1875. Касата ўніі. І цікавая рэч, што будаваўся як уніяцкі цэркаў. Пазней касата ўніі перайшла гэты храм для праваслаўных. І да 1915 года тут быў Дом Божы праваслаўны. Сам жа касцёл узвышэння Святого Крыжа быў пабудаваны з цэглы ў 1714 годзе і першапачаткова дзейнічаў як уніяцкая царква. Сціплы ў плане ён належыць да помніка архітэктуры неакласіцызму. У той час Галынка была амаль яўрэйскім мястэчкам і вельмі добра тут развіваліся рамёствы. Быў шырокі гандаль з паселішчамі ў акрузе і заможныя прыхаджане шчодра падтрымлівалі царкву. Яна дзейнічала тут аж да 1875 года, калі ў польскім каралеўстве была ліквідавана унія. З 1875 да 1915 святыня была перададзена праваслаўным. Крыжаўзвіжанскі касцёл у Галынцы спалучае ў сабе рысы некалькіх архітэктурных стыляў, у тым ліку класіцызм і барока. У першую чаргу прыцягвае ўвагу высокая трох'ярусная званіца, увянчаная шпілем. Па ўсім перыметры храма размешчаны плоскія пілястры, а вокны ўпрыгожваюць вітражы. У 1915 годзе нямецкія войскі ўвайшлі на тэрыторыю Гродзеншчыны. Бедствы вайны для Гродзенскай вобласці і іншых заходніх беларускіх гарадоў і паветаў пачаліся яшчэ да ўступлення сюды войскаў кайзераўскай Германіі. Так, сур'ёзная шкода была нанесена падчас адступлення царскай арміі, якая на сваім шляху бязлітасна разбурала прадпрыемствы, масты, гаспадарчыя пабудовы, знішчыла нядаўна сабраны ураджай. Сотні тысяч мірных жыхароў вымушаны былі эвакуавацца ў глуб Расіі. Многія з іх ужо больш не вярнуліся ў свае дамы. Пазней за кароткі час беларускія землі былі спустошаныя і нямецкімі захопнікамі. Не мінуў гэты лёс і вёску Галынку.
Праваслаўны святар эвакуіраваўся разам з расійскімі установамі. Да 1918 года ў касцёле не ажыццяўляліся набажэнствы праз адсутнасць ксяндза. Па загадзе цара всерасійскага у 1915 годзе усе манахі і манашкі з этой часті былі эвакуіраваны. І да 1918 года гэтая святыня стаяла ў запусценні. Я сам некалькі гадоў назад даведаўся, што ў Сапоцкіны была крэўная цара, якая была ігуменей. Яна пахаваная пры касцеле. Там прозвішча Лабанова. І аподаль нас у Перстуні таксама былі манахіні. І тут, і ў Галынцы таксама былі манахі, праваслаўныя, але таксама тут прыязджаў святар і маліўся. Цікавая рэч, гісторыя тут трошка напутана. У лістападзе 1918 года Германія і яе саюзнікі пацярпелі паражэнне ў Першай сусветнай вайне. У лютым 1919-го Гродзенская губерня была практычна цалкам вызвалена Чырвонай арміяй. Тым не менш, у бліжэйшы час для беларусаў пачалося новае бедства – савецка-польская вайна. У выніку падпісанага ў сакавіку 1921 года Рыжскага міру тэрыторыя заходняй Беларусі была далучаная да Польшы. Гродзенская губерня ўвайшла ў склад некалькіх створаных палякамі ваяводстваў. У гэтым годзе прыехаў адзін чалавек з Нямецчыны і сказаў, што яго прадзед выжыў падчас Першай сусветнай вайны і паабяцаў, калі ён выжыве, то зложыць ахвяру для храма Божого. І так аказалася, што ён адзіны уратаваўся з балотаў і прыйшоў у Галынку. І калі прыйшоў у Галынку, ён сказаў: я для гэтага храму афярую стацыі другіх Крыжовай, крыжовы шлях. І мы маем па сённяшні дзень гэты крыжовы шлях. І гэта гісторыя цікавая, што таксама з вёскі Падгалынка тут былі легіянеры, сем'ямі жылі. Іх усіх вывезлі на Сібір. І вярнулася адна жанчына і прывязла каралі. Каралі слановай касці з Ірана. Яны пяшком больш амаль 3000 кіламетраў ішлі з арміі Андерса. Яна выжыла. Яна прыехала 7 гадоў назад, і гэтыя каралі дала, сказала: няхай это будзе ў касцеле, як удзячнасць за тое, што я выжыла. Храму ўдалося выстаяць у цяжкія ваенныя часы, што яшчэ раз падкрэслівае яго значнасць і святасць. У студзені 1919 года у Галынку прыбывае рыма-каталіцкі святар ксёндз Мацвей Плаўшчынайціс, які асвячае касцёл, і ў Галынцы паўстае рыма-каталіцкая парафія. Летам 1919-го ксёндз Мацвей разам з майстрамі і вернікамі з усёй парафіі рамантуе касцёл. Ёсць звестка гістарычная, што калі пастроілі гэту царкву, і візітатор агледзеў, што дах цячэ, падлога згніла. Працоўнікі, якія рабілі, як кажуць, трохи халтурылі, як бывае у жыцці. Калі Галынка знаходзілася ў саставе Рэчы Паспалітай, гэты дом Божы стаў каталіцкім. І па сённяшні дзень якраз 100 гадоў тут з'яўляецца домам Божым. Касцёл быў перабудаваны ў 1922 годзе. Над званіцай узведзена вытанчаная шатровая вежачка-ліхтар. Унутры касцёла знаходзіцца малітоўная зала са стральчатым скляпеннем і 3 алтарамі. Пётр Бжуска быў прызначаны новым пробашчам.
Убранне касцёла, нягледзячы на знешнюю сціпласць, у пэўнай ступені можна лічыць унікальным. У пачатку 1922 года у святыні з'явіліся 3 новыя алтары, якія былі зроблены на ахвяраванні пана Баляслава Кульмачэўскага. У касцёле знаходзяцца фігуры святой Тэрэзы, святога Войцага і святога Станіслава. Хочу показать хоругві. Это дар панін з Бартнік. Бартнікі – это каралеўская вёска, якія много мелі пчол, і яны каралеўскі двор абеспечвалі мёдам. На сённяшні дзень Бартнікі знаходзяцца ў Польшчы. Тут каждая вёска – дар панін з Галынкі. Таксама гэта 18 і 19 год. Таксама святога Антонія. Это уже свежейшы. А тут третий закон святого Францішка, czyli терціяжа. Пазней тут хоругвя з пралеек, вельмі прыгожая, вышываная, і написана 1919 год, вёска пралейкі і рінграф. Ojczyznę wolną zachowaj nam, Panie, swobodną Ukrainę zachowaj nam, Panie. A z drugiej strony, тут Macie Boża Częstochowska. Молися за нас, вышиваная вручную. У галоўным алтары былі размешчаны гіпсавая фігура найсвяцейшага сэрца Езуса, абраз Божай Маці з дзіцяткам Езусам і абраз апошняя вячэра. Ля галоўнага алтара на падстаўках былі размешчаны 2 фігуры святых Пятра і Паўла, якія былі куплены за грашовыя ахвяраванні ўсёй парафіі Галынка. 16 ліпеня 1922 года у парафію прыбыў ксёндз-біскуп Рамуальд Ялбжыкоўскі. Ксёндз-біскуп кансакраваў святыню і ўклаў у алтар рэліквіі святых мучанікаў Даната і Баноса. У 1925 годзе пробашам становіцца ксёндз Мар'ян Шумоўскі, а з 1933 ксёндз Александр Кавалеўскі. Плебанія, czyli дом святара, савецкая ўлада абрала, што гэта будзе іхны дом, а ксяндза прагналі. Што цікава, як стала тут парафія каталіцкая, пачалі будаваць плебанію. Плебанія, яна якраз 100 гадоў мінула, якія пабудавалі, і пабудавалі па зарысоўках Напалеона Арды. Можна спаткаць такое. І ён прыкметны, хоць належыць яшчэ його аднавіць яго. У чэрвені 1936 года праз удар Перуна пачаўся пажар. Згарэлі плябанія, 2 парафіяльныя гумны, дамы парафіян. Аднак парафіяне ўсё аднавілі сваімі сіламі. У 1938 у парафію быў накіраваны новы пробаш ксёндз Уладзіслаў Красоўскі, які закончыў будаўніцтва плябаніі. З гэтай плебаніі перш за ўсё зрабілі заставу да 49 года. Пазней заставу перанеслі ў вёску Маркаўцы, тут 3 кіламетры адэтуль, а у плебаніі зрабілі школу. Хаця тут была у Галынцы каля касцёла школа больш на 200 месяц. У 1947 ксёндз Уладзіслаў Красоўскі быў арыштаваны і знаходзіўся ў турме ў Іркуцку да 1954 года. Што сталася? Не было ксяндза. Людзі самі прыхадзілі кожную нядзельку тут, самі. Запалялі свечкі, выстаўлялі арнат, раскладывалі, келіх і маліліся. Хоць не было святара. Раскажу такі расповед
І один старшы мужчына уже на пенсії кажа, да мяне прыйшоў у пачатку 90-х гадоў ксёндз Владыслав Мішчанський. Ён адзіны, які паходзіў неаподаль тут недалёка Галынкі, як у клерык быў высланы на Сібір. І запытаўся гэтага чалавека, ці ты шлюбаваны? Ён казаў, не. Говорится, а як я мог узяць шлюб? Говорится, а дзе вы, святары, былі? Дзе вы, ксяндзы, былі? А ён тады, ксёндз Владыслав Мішчанскі, сказаў, а я у тыя гады на Сібіры лес валіў. І так, кажа, той чалавек успомніў, кажа, аж са слёзамі, говорится, не было святароў. Вакол касцёла налічваюцца 4 невялікія аднолькавыя каплічкі. Яшчэ ў перыяд Вялікай Айчыннай вайны, калі па вялікіх святах праводзіліся шэсці, парафіянам нельга было выходзіць за межы гэтых будынкаў. І яшчэ мелі замер, каб з касцёла зрабіць спартзал. Але людзі не далі. Сказалі, мы не пазволім, каб са святыні змарнавалі бы, збясчэсцілі бы. Сказалі, што не пусцяць дзяцей, будуць вазіць у Сапоцкіна альбо ў Гродна, але тут не будуць. І так, пазней гэтыя планы заніхаліся. Тут была пані Бубноўская, якая апекавалася касцёлам. Адбіралі і ключы, мінялі замкі, але людзі трымаліся веры. І так яна перадалася маладому пакаленню. 20 снежня 1988 года дзяржаўныя ўлады зарэгістравалі парафію Галынка і згадзіліся, каб туды даязджаў каталіцкі святар. Першую святую імшу ў вернутым касцёле ажыццявіў ксёндз Вітальд Лазавіцкі. Ксёндз Лазавіцкі становіцца пробашам гэтай парафіі, кіруе працамі па аднаўленні святыні і касцёльнай тэрыторыі. Цікавая зместка, што ў нашай святыні ёсць алтар святога Францыска, і ён стаіць, а каля яго ног стаіць чашка людская. Ён смерць называў сваёй сястрой, якая перавядзе яго ў жыццё вечнае. Па другой старане алтар святого Дамініка, якой маці найсвяцейша перадае ружанец. Аднак найбольш шанаваная святыня ўсё ж копія іконы Маці Божай Чанстахоўскай. Сярод жыхароў парафіі ёсць прыхаджане, якія фіксуюць выпадкі Божай дапамогі і ласкі праз малітвы менавіта гэтай іконе. Гэта найстарэйшы вобраз і аклад, які захаваўся да нашых дзён. Ён быў у уніяцкай царкве, пазней у праваслаўнай, а цяпер ён знаходзіцца тут. Аб чым гаворыць? Маці Божая паказвае сваёй рукой на свайго сына, кажа, учыньце ўсё, што вам скажа мой сын. І калі мы бачым на гэтую ікону, там відаць многа вінаградных, такіх багацця, што той, хто звяртаецца да Марыі, ніколі не будзе заведзены, заўсёды даступіць дапамогі. І вось Езус благаслаўляе тым, хто прыходзіць да яго праз Марыю. Вобраз Маці Боскай Адзігітрыі Чанстахоўскай адзін з найбольш шанаваных абразоў у хрысціянстве. І гэтая выснова адносіцца не толькі да каталіцкай традыцыі, як звычайна і лічыцца, што менавіта абраз Маці Боскай Чанстахоўскай – гэта каталіцкая святыня. На самой справе яе шануюць амаль аднолькава ступені як каталікі, так і праваслаўныя. Вобраз Маці Боскай Чанстахоўскай сапраўды адносіцца да тых святынь, у якіх вернікі шукаюць адказы на свае самыя складаныя, самыя праблемныя пытанні, звяртаючыся з малітвамі да яе. Таму месца, дзе цяпер знаходзіцца гэты абраз, лічыцца адным з галоўных аб'ектаў паломніцтва, і туды штогод звяртаюцца
тысячы і тысячы вернікаў. Абраз знаходзіцца ў манастыры на гары каля невялікага пасялення мястэчка Чанстахова ў Польшчы. Адсюль і цяперашняя назва гэтага абраза Маці Боская Адзігітрыя Чанстахоўская. Абраз мае вельмі складаную і працяглую гісторыю. З'яўленне яго адносіцца да праўлення галіцка-валынскіх князёў, калі па паданню менавіта ў гэтыя часы, а гэта 14 стагоддзе, абраз быў прынесены на тэрыторыю цяперашняй Польшчы. У гісторыі абраза ёсць некалькі даволі змрочных эпізодаў. Я маю на ўвазе ваенныя дзеянні з гусітамі, падчас якіх манастыр быў захоплены, разграблены, і тое каштоўнае атачэнне, у якім знаходзіўся гэты святы абраз, яно было сарвана, і менавіта падчас гэтых ваенных падзей гусіты шаблямі нанеслі 3 удары па гэтаму абразу. Адсюль і ў іканаграфіі, цяперашняй іканаграфіі Чанстахоўскага абраза захоўваюцца менавіта сляды гэтых удар шабель. Вялікую колькасць спісаў, копій, якія выконваліся і выконваюцца па цяперашні дзень з гэтага абраза, захоўваюць менавіта гэтую асаблівасць. У абразу ёсць яшчэ адна даволі важная такі момант, такая рыса. Маецца на ўвазе цалкам пластычнае ўвасабленне Багародзіцы. Справа ў тым, што абраз вызначаецца даволі цёмным, карычневым, такім стрыманым каларытам. Адсюль часам яе называюць чорная Мадонна. Па сутнасці абраз адносіцца да тыпу адзігітрыі. Калі Багародзіца паказваецца з немаўлём Хрыстом, ён сядзіць у яе на руцэ, галава Багародзіцы не датыкаецца да галавы Хрыста. З абраза на працягу значнага колькасці часу, стагоддзяў нават, пісалася вялікая колькасць спісаў. Вялікая іх колькасць знаходзіцца ў храмах на тэрыторыі Беларусі, каталіцкіх і праваслаўных, у большай ступені каталіцкіх. Вялікая колькасць знаходзіцца ў музейных зборах, дзе захоўваюцца калекцыі беларускага іканапісу. Абраз Адзігітрыі Чанстахоўскай сапраўды адзін з найбольш шанаваных абразоў. І калі мы прыходзім у той ці іншы храм, хрысціянскі храм, у каталіцкі касцёл, то мы, безумоўна, можам сустрэць гэты абраз і звярнуць на яго ўвагу. Пастаюць пытанне, а чаму вось так, чаму такі цёмны лік, чаму гэтыя 3 шрамы на твары Багародзіцы знаходзяцца. Ёсць такія моманты, калі мы, безумоўна, прызнаем, што хрысціянскія святыні, якія існуюць быццам бы ў нейкай тэалагічнай прасторы, яны, тым не менш, не могуць існаваць толькі ў гэтым атачэнні тэалагічных дактрын. Яны існуюць як рэаліі, як прадметы, як рэчы, як вобразы, якія зафіксавалі ў сабе складаны лёс і хрысціянства, і нашай гісторыі, гісторыі нашых суседзяў. І вось абраз Адзігітрыя Чанстахоўская якраз увасабляе менавіта гэтую гісторыю. Інтэр'ер храма зачароўвае. Вялікія маляўнічыя іконы на сценах, аб'ёмны малюнак 12 фрагментаў хроснага ходу Хрыста. Па словах мясцовых жыхароў, касцёл – гэта месца не толькі для малітваў, але і магчымасць убачыць адзін аднаго, абмеркаваць жыццё, праблемы, даведацца, што новага ў суседзяў. Вяскоўцы шануюць гэтае святое месца. Мы наведалі цудоўны куточак нашай бацькаўшчыны, дзе жывуць шчырыя і добрыя людзі, якія дзякуюць усямоцнаму за кожны новы прыгожы дзень і з верай глядзяць у будучыню. Жадаю, каб кожны з нас адкрыў сваю дарогу да святыні. Да новых сустрэч!